Вітанкі, беларускія народныя казкі. Сённяшняя казка «Жаронцы». Жылі дзед ды баба. Нічога ў іх з гаспадаркі не было, толькі пеўнік і жаронцы. Дзіўныя гэта былі жаронцы. Паложыць у іх дзед адно зярнятка, пакруціць раз, другі, і цэлая кадушка мукі намелецца. Добра жылі дзед з бабай самі і пеўніка не крыўдзілі. Дачуўся пра дзіўныя жаронцы пан. Парашыў ён украсці іх. Прыехаў адвячоркам да дзеда і просіцца пераначаваць. На паляванні, кажа, быў. Далёка дадому ехаць, а тут ноч надыходзіць. Начуй сябе, кажа дзед, месца хопіць. Уночы, як дзед і баба заснулі, пан украў жаронцы ды паехаў. Моцна затужылі дзед з бабай па жаронцах. Сядзяць яны галодныя ды плачуць. Пеўнік слухаў іх, а потым і кажа: «Не плачце, я верну вам жаронцы». «Дзе табе іх вярнуць?» – кажуць дзед і баба. «Пан цябе і на парог не пусціць». «Нічога», – падхрабрыўся пеўнік. «Верну, хоць сам загіну, а жаронцы верну». Развітаўся ён з дзедам і бабай, ды паляцеў у панскі двор. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму каршун. «Куды, певень, ляціш?» – пытаецца. «У двор да пана». «Чаго?» «Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Я лячу іх сыскваць. Вазьмі мяне з сабою. Лезь у валяк». Каршун улез пеўніку ў валяк. Пеўнік паляцеў далей. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокую, а насустрач яму лісіца. «Куды, певень, ляціш?» «У двор да пана». «Чаго?» «Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Лячу сыскваць. Вазьмі мяне з сабою. Лезь у валяк». Лісіца ўлезла пеўніку ў валяк, пеўнік паляцеў далей. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму барсук. «Куды, певень, ляціш?» «У двор да пана». «Чаго?» «Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Лячу сыскваць. Вазьмі мяне з сабою. Лезь у валяк». Барсук улез пеўніку ў валяк, пеўнік паляцеў далей. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму воўк. «Куды, певень, ляціш?» «У двор да пана». «Чаго?» «Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронца ўкраў. Лячу сыскваць. Вазьмі мяне з сабою. Лезь у валяк». Ляцеў пеўнік і прыляцеў у двор да пана. А ў пана ў гэты час былі госці. Пілі, гулялі. Вокны і дзверы насцеж парашчынялі. Узляцеў пеўнік на падаконнік, захлопаў крыламі, ды заспяваў на ўвесь голас. «Кукарыку, каб пан не дажыў веку. Ён у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Я прыляцеў сыскваць. Аддавай, пан, жаронцы». Пану стала брыдка перад гасцямі, што пеўнік яго злодзеем абзывае. Вось ён і кажа: «Слугі, схапіце крыкуна! Укіньце ў куратнік, няхай яго куры задзяўбуць». Схапілі слугі пеўніка, укінулі ў куратнік, а самі пайшлі. Тут пеўнік і кажа: «Каршун, вылазь з валяка, падушы курэй». Выскачыў каршун з валяка, перадушыў усіх курэй, ды паляцеў у лес. Пеўнік зноў прыляцеў на падаконнік. «Кукарыку, каб пан не дажыў веку. Ён у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў». «Эх, – кажа пан, – дык яго куры не задзяўблі. Добра ж, слугі, схапіце гэтага крыкуна, занясіце ў гусятнік. Няхай яго гусі зашчыплюць». Схапілі яны пеўніка і ўкінулі ў гусятнік. Пеўнік ачухаўся ды кажа: «Лісічка, вылазь з валяка, падушы гусей». Лісіца так і зрабіла, а сама ў лес пабегла. Паляцеў пеўнік на падаконнік, ды зноў сваё спявае. «Кукарыку, каб пан не дажыў веку». «Ах, – кажа пан, – дык яго і гусі не зашчыпалі. Добра ж, слугі, занясіце яго ў свінарнік, няхай яго свінні загрызуць». Занеслі слугі пеўніка ў свінарнік, а там пеўнік кажа: «Барсук, вылазь з валяка, пагрызі свіней». Барсук так і зрабіў, а сам пабег у лес. Прыляцеў пеўнік на падаконнік. «Кукарыку! Ах!»
кажа пан, пачуўшы пеўнікаў голас. Дык яго і свінні не загрызлі. Слугі, укіньце яго ў стайню, няхай яго коні затопчуць. У стайні пеўнік кажа: Воўк, вылазь з валяка, парэж коней. Воўк выскачыў, парэзаў усіх коней і ходу ў лес. Прыляцеў пеўнік на падаконнік. Ку-карыку! Пан аж за галаву хапіўся. Што ж рабіць? Потым кажа: Слугі, скапіце гэтага крыкуна, занясіце кухару, няхай ён яго засмажыць. Слугі так і зрабілі. Кухар засмажыў пеўніка і прынёс на талерцы пану. Пан схапіў яго, ды і прыглынуў са злосці ўсяго адразу. А пеўнік ажыў у панскім жываце, вытаркнуў дзюбу праз правае вуха, ды заспяваў: Ку-караку, каб пан не дажыў веку. Пан закрычаў: Слугі, хапайце сякеры, сячыце гэтага нягодніка. Схапілі слугі сякеры, як секанулі, дык і адсеклі пану правае вуха. А пеўнік пералез у левае, ды зноў заспяваў: Слугі, крычыць пан, сячыце яго. Секанулі слугі, ды не па пеўніку і адсеклі пану левае вуха. Застаўся пан без вушэй. Тады пеўнік высунуўся ў рот. Слугі, крычыць пан, раззявіўшы рот. Сячыце яго. Секанулі слугі, ды не па пеўніку, а па языку. Адсеклі пану язык. А пеўнік выскачыў, паляцеў на падаконнік, сеў і спявае. Бачыць пан, няма рады. Усё яго жывёлу пеўнік перадушыў, ды і самаго скалечыў. Вынес ён жаронцы з пакояў і аддаў іх пеўніку. Пеўнік схапіў адзін камень пад адно крыло, другі пад другое і паляцеў да хаты. Зарадаваліся дзед з бабай жаронцам, пачалі ў іх муку малоць. З мукі хлеб пякуць, самі ядуць і пеўніку даюць. Мараль гэтай казцы кожны знойдзе сам, яна дзіўная, у ёй ёсць пеўнік-зомбі, у ёй ёсць адсячэнне спачатку правага, потым левага вуха, у ёй ёсць адсячэнне языка пана, у ёй ёсць іншыя рэчы, якія, падавалася б, зусім не дзіцячыя. Але я б сфармуляваў мараль такім чынам, што калі б пан быў веганам, то ніякіх праблем з пеўнікам у яго б не было. Карыстаўся б сваімі жаронцамі і бяды не знаў. Але вось ён еў жывёл, затое і паплаціўся. Калі што, я сам не веган, мне вельмі складана адмовіцца ад мяса. Так, да пабачэння. Схапілі слугі сякеры, як секанулі, дык і адсеклі пану